Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Здаецца, цэнтр планеты знаходзіцца ў роднай Зэльве, бо все мае дарогі, далёкія і блізкія, нязменна прыводзяць менавіта сюды. Прызнаецца ў любві да сваёй малой радзімы мой сённяшні суразмоўца, беларускі паэт Уладзімір Мазго. Вітаю, Уладзімір Мілі. Добрый дзень. Уладзімір Мазго, беларускі паэт, пісьменнік, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Нёман». Нарадзіўся ў гарадскім пасёлку Зэльва Гродзенскай вобласці. Скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У розныя гады працаваў у рэдакцыях газеты, на тэлебачанні, загадчыкам рэдакцыі ў выдавецтве «Юнацтва», намеснікам рэдактара часопісаў «Вясёлка», «Полымя», «Нёман». Уладзімір Мазго – аўтар дзесяткаў кніг для дарослых і для дзяцей. Многія вершы паэта сталі песнямі. Мой суразмоўца – лаўрэат прэміі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі ў галіне літаратуры, літаратурных прэмій імя Васіля Віткі і «Залаты купідон», ганаровы грамадзянін Зэльвінскага раёна, узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Уладзімір Міновіч, ну вось твая родная Зэльва. Як ты ўвогуле прыйшоў у літаратуру? Зэльва для мяне это самае святое ў жыцці. Тут я нарадзіўся, тут зрабіў першыя крокі, тут напісаў першыя вершы. Я быў вельмі актыўным чытачом у раённай бібліятэцы, у школьнай, у гарадской бібліятэцы. Запоем чытаў вершы, прыгодніцкую літаратуру, ось беларускіх аўтараў. І сягоння памятаю, што вельмі Янка Маўра любіў, сам Васіля Вітку творы чытаў многія. І ўжо калі вучыўся недзе ў 6 класе, я вельмі много чытаў, акрамя кніг, і часопісы, помню, і «Бярозка», і «Піянер Беларусі» такая газета была. І чытаў там творы сваіх аднагодкаў. Мне было цікава. Мне самога нешта такое ўжо, як быццам, нешта выспявала і... Захацелася напісаць. Так. Спачатку першая спроба была, я памятаю, што дзе-то ў 6 класе, пасля канікулаў мы прыйшлі на заняткі, настаўніца сказала напісаць сачыненне пра восень. Я сядзеў на уроку доўга, думаў, нешта мне не пісалася. І калі да канца уроку ўжо аставалася хвілін 15, раптам мне нейкі пачалі прыходзіць да мяне вершаваныя радкі, і я пачаў запісваць гэта ў сшытак. Вось, і напісаў сачыненне вершам. Але, ведаеце, 15 хвілін заставалася, я спяшаўся, каб паспець да канца урока, да званка напісаць, і дапусціў одну граматычную памылку, памятаю. У нас спецыяльная сістэма была, мне паставілі 5-4. 5 за тэму, а 4, што граматычная памылка адна была. Гэта вершаў не назавеш, гэта першая спроба пера была вершаваная, безумоўна. А ўжо першы верш я напісаў где-то у 7 класе. Яго надрукавала газета «Праца», наша Зэльская раённая газета. Я, дарэчы, быў юнкорам гэтай газеты. Друкаваліся мае заметкі, замалёўкі. Я быў юнкорам часопіса «Бярозка». Памятаю, наш дырэктар на лінейку збірае всю школу і вот зачытвае. Прыйшла грамата рэдакцыі часопіса «Бярозка». Володзя Мазго, вучань Зэльскай сярэдняй школы, стаў пераможцам такога-таго конкурсу. Скажа, маё захапленне. Ты рассказываў, што цябе наваражыла і на Афанасьева стаць вот такім аўтарам тэкстаў папулярных песень. Твае песні вядомыя, іх спяваюць і спявалі самыя выдатныя артысты беларускай эстрады. Яны гучалі з самых розных сцэн, падмосткаў і гэтак далей. Ну так, сапраўды. На мой верш «Варажба» музыку напісаў Сергей Герута, кампазітар, і аддаў Інне Афанасьева. Інна тады працавала ў дзяржаўным канцэртным аркестры пад кінарыцтвам Міхаіла Фінберга. І вось Сергей пазваніў мне аднойчы і запрасіў на запіс песні у студыю. Студыя знаходзілася вось каля завода «Альварія». Я прыехаў, там быў Сергей Герута, Валерій Стрэльцоў, і я прысутнічаў на нараджэнні фактычна песні. Калі было запіс, звядзенне песні. І вось мне тады яшчэ касеты былі аўдыо, мне запісалі на касету гэту песню «Варажба». Я самым шчаслівым чалавекам вяртаўся дадому, тому што была песня запісана вось Іннай Афанасьевай, нашай цудоўнай спявачкай. Мая песня, гэта было мае словы, першыя ў жыцці. І ведаеце, шчаслівы лёс такі аказаўся, эта песня «Варажба». Інна Афанасьева наваражыла мне, што я далей буду пісаць песні. Я так жартую, кажу, «Варажба»
бой наворожила. Поэтому я написал еще шмат потом песен. Колькі всяго песен у цябе вот То есть это пытание для меня складанное, потому что я лишу песни як. Не те, которые только написаны, и, можно сказать, как мертвые песни, а те песни, которые уже прогучали. выконваюцца. На раду, это башни хоть раз прогучали. А не только что ноты есть, например, сами ни разу не гучали, те песни не лечут. Их треба еще окрылить, ось, как выконавца был. Ну, коли сотни недзе есть. Ось я говорю так, что как песня отрымалась, это повинен быть такий ланцужок, скажем, словы, музыка, аранжировка и выкананне. И калі нейкае звено он трошки не дацягвае, песня можа не адбыцца, вось яна не прагучыць. А гэта трэба, каб адна такая вось звязка была цэласная. Тады песня, безумоўна, я думаю, што яна атрымаецца, калі ўсё цэло. І мне не толькі пашанцавала вось з кампазітарам і спевакамі, а кроме Інны Афанасьевай, мне вельмі сяброўскія цёплыя адносіны былі з Яковом Науменкам. Мои песни выконывали народные артисты Беларуси, Вига Поплавский, Александр Тиханович выконывали, Анатолий Ярмоленко, ансамбль «Сябры» выконывали. И песни далее писались вот десятигоддзя цэле, я працаваў актыўна ў песенным жанры. Теперь не ведаю, трошки уже, ці можа пастарэў, ці пасталеў, уже радзей, конечно, вяртаюся да песен. Перавагу аддаю, вот, скажем, вершаў і дзіцячай літаратуры таксама. Нават уже трошки на прозу перайшоў, лірычныя мініатюры трошки пішу. Але песня все равно для меня застаецца таксама на душы, в моем сердце, и час от часу все-таки я натхняюся и на песню. Калі пачаў пісаць дзіцячыя вершы? Ось першы верш для дзяцей я надрукаваў першакурснікам. Я яго памятаю, называўся ён «Кветкі». Мы на першым курсе поехали на Бульбу. Мы поехали у Березинский район. И вось мне прыйшло паведамленне часопіса «Вясёлка», тады галоўным рэдактарам Юнакі Лось працавала. Володя, чытаеце ваш верш «Кветкі» у 9-м верасновскім нумары часопіса «Вясёлка». А нас отправили на Бульбу, Березинский район. Мы ў вёсцы Поплавы, бульбу капаем. Так хацелася ўбачыць. Я адпрасіўся, паехаў аўтобусам у Березино, там кіёск з друку быў. Я купіў «Вясёлку», і там мой верш надрукаваны быў, значыць, «Кветкі». Першы верш для дзяцей, который вось тут быў. Але потым так атрымалася, што нейкі мне прыпынак быў вялікі. І фактычна, пакуль у мяне не нарадзіўся сын, Андрэй, я для дзяцей не пісаў. Пісаў вось песні, пісаў пазней трошкі вершы, пісаў лірычныя для дарослых. Больш я лірык, напэўна, ў душы. І дзесьці ўжо дзіцячыя вершы пайшлі ў мне, так сказаць, можна сказаць, касяком такім, калі ўжо сын у мяне нарадзіўся. Я назіраў за сынам, ось. Ён мне падказваў некаторыя гісторыі. Вот, скажем, прыклад такі з вёскі прыязджае ад бабулі і кажа: «Тата, ведаеш, у бабулі вёсцы такі круты певень, што прямо, кажа, бяжыць адразу біцца. Паштальёнку не пускае на падворак, сабаку таксама загнаў у буду, не пускае». Я напісаў такі казку, верш «Круты певень», падказкай сына. Альбо другі прыклад, ён прыехаў уже не з вёскі ад бабулі, а прыехаў з Італіі. Адпачываў там у італьянскай сям'і. Там яго сябры былі Лука і К'яра, італьянскія дзяўчынка і хлопец. І мне расказаў шмат гісторый, усякія італьянцы па-сяброўску хороша адносяцца нас да беларусаў. Дзе ён быў, паказаў альбомы. Я напісаў цэлы цыкл дзіцячых вершаў з італьянскага альбома у сяброў нібыта дома. Ось расказаў сына, што ён мне расказаў, уражанні свае падзяліўся. Так што вершы пішуцца па-рознаму. Ось і мой сын цяпер дарослы. Я назіраю свае племянніцы, вот такі на сябе паводзяць, за школьнікамі, на сустрэчах, напрыклад, на вуліцы нават адбываюцца сустрэчы. Вот, скажем, аднойчы суседскі хлопчык гаворыць: «Дядя Володя, я баюся ісці ў паліклініку». Я кажу: «Напэўна, ты баішся ісці да зубнога врача». Сам некалі баяўся, калі быў школьнікам. Ён кажа: «Не, я баюся ісці да акуліста». Я кажу: «Не разумею, чаму да акуліста?» Ён говорить: «Ведаеце што, я не ведаю, што такое акуліст. Я думаю, акуліст лічыць акул. Я ж не акула». Ось я так усміхнуўся, жартоўны верш напісаў. Так што часта ці школьнікі падказваюць тэмы вершаў, ці фантазія падказвае тэмы вершаў. Так вот як бы нараджаюцца творы для дзяцей. Владимир Минович, ну вось я ўжо гаварыў пра гэта, што ты ганаровы грамадзянін Зэльвінскага района, і штогод у Зэльве праводзяцца такія цікавыя літаратурныя сустрэчы, цікавыя мерапрыемствы, куды ты прывозіш сваіх сяброў. І мне таксама ўдалося адзін раз быць па твайму запрашэнні там у Зэльве. Што гэта за сустрэчы такія? Ну, упершыню у 1997 годзе у маёй школе, это Зэльвінская сярэдняя школа нумар 2 зараз называецца яна, адбылася першая сустрэча. І вось з тагачаснай загадчасці бібліятэкі школы Яніна Людвіковна Шматко. Мы, так сказаць, дамовіліся і прыкінулі, што кожны год я буду прыязджаць на сваю малую радзіму. Мы будзем праводзіць такія сустрэчы вось са школьнікамі,
з моладзю. І где-то праз пару гадоў прыйшла такая ідэя все-таки сакавік назваць зэльвінскі сакавіну. Сакавіку это месяц абуджэння вясновых сокаў зямлі, калі вясна пачынаецца вось пасля зімовага сну. І я нарадзіўся ў сакавіку, і такая сімвалічная назва зэльвінскія сакавіны. І мы пачалі кожны год прыязджаць на свята спачатку ў школу маю, сярэдні нумар 2, з кампазітарамі, з артыстамі, з пісьменнікамі, з паэтамі. І вось памятаю, апошняя сустрэча ў школе маёй была, яшчэ ў школе, не ў Доме культуры. Мы прыехалі, я памятаю, група, якая была, акрамя мяне са мной былі Олег Елисеенков, Владимир Марук, Алена Таболіч. Мы выступілі ў сярэдняй школе нумар 2, і сустрэча вельмі спадабалася кіраўніцтву Зэльмінскага раёна. І нам прапанавалі, это все-таки школа, гавораць, это вельмі вузка, толькі у вас чуюць школьнікі адной школы. Давайте мы зробім свята, вось так сказать, ваша, праводзьце у нас у межах у раённым доме культуры. Будуць збірацца школьнікі з усіх школ райцэнтра, нават будуць прыязджаць з сярэдніх школ раёна. Ну, безумоўна, такі маштаб нас это самае задаволіў, это яшчэ цікавей стала. Мы пачалі праводзіць святы ў раённым доме культуры. Уже вось больш 2 десяткаў гадоў святы адбываюцца это самае. І нашим маім землякам вельмі падабаюцца, прыязджаюць школьнікі з аддаленых нават населеных пунктаў з раёна нашага, школьныя аўтобусы іх прывозяць, яны вельмі потым, я гляджу, вот в інтэрнэце выкладаюць водгукі свае таксама, фотаздымкі таксама. Іх это убачыць жывога пісьменніка у глыбінцы, это я лічу, што вельмі патрэбная справа, што і цікавасць да творчасці. Вось помню, як Якаў Наўменка прыязджаў, ён выконваў цэлы канцэрт з беларускіх песен. І адразу, як вочы дзяцей гарэлі, і была цікавасць у іх і да беларускай песні, і да беларускай мовы, і да паэзіі таксама, што як можна зацікавіць дзяцей. Пасля яны ось і кніжкі чыталі, і песні слухалі безмоўна пасля гэтага, і чакалі кожны раз новай сустрэчы. На завяршэнне наша бліцапытання. Калі ласка, прадоўжы такі сказ «Беларусь гэта». Беларусь для мяне гэта, напэўна, краіна, якая жыве ў маёй душы, у маім сэрцы. Назаві 3 месцы нашай краіны, дзе б хацелася табе пабываць і дзе варта пабываць кожнаму беларусу. Пытанне для мяне складанае, тому што у нас на Беларусі вельмі цудоўных месцаў. І калі я назову адно, пакрыў уже другое, трэцяе. Поэтому я паступлю, відаць, мудра лічу, што паколькі гэта год малой радзімы, я назову 3 месца на маёй малой радзіме на Зэльвіншчыне, які варта лічу палічыць, наведаць, которые, можа быць, нехта вось ездзіць па Беларусі, глядзець і таксама наведае мясціны на маёй роднай Зэльвіншчыне. На Зэльвіншчыне такія мясціны, скажам, ось, як Сынкавінская абрончая царква-крэпасць. Вельмі цікавая такая будова, гістарычная. Я думаю, што вельмі цікава будзе паглядзець. Сынкавіча, так. Другое, напэўна, цікава будзе на Зэльвіншчыне Зэльвінскае вадасховішча. Адно з самых буйных на Гродзеншчыне, вось вельмі такое маляўнічае. Ну і, канешне, у Зэльве славуты галінскі кірмаш, які бывае ў канцы жніўня. І ён вядомы яшчэ з 18 стагоддзя. Даследчыкі так як бы заявілі пра гэта, што займаў другое месца ў Еўропе пасля славутага лейпцыгскага кірмашу. Уяўляеце, это самае на той час такі было. Зараз гэта свята адрадзілі. Ну вот калі была б такая магчымасць, з кім бы з гістарычных асоб беларускіх ты хацеў бы сустрэцца і паразмаўляць? Я тут, напэўна, на адным чалавеку спыніцца не магу. Я думаю, што мне было б цікава сустрэцца, каб на сустрэчу са мной прыйшоў, напрыклад, скажем, Францыск Скарына, Янка Купала, ну, пакуль спыніцца на 2 гэтых асобах. А што вот зараз чытаеш і што вот з беларускіх аўтараў у цябе на стале? Я знаю, што у Нёмане друкуюцца пераклады беларускіх аўтараў, але вот што асабіста для цябе сёння ў тваім чытацкім дзённіку можна занесці? Сапраўды чытаць даводзіцца многа, паколькі ў рэдакцыі часопіса працую, вось твораў, которые друкуюцца ў Нёмане, ў першую чаргу. Ну, на сённяшні дзень, калі гаварыць, вось у мяне на маім рабочым стале ляжыць кніга, якая нядаўна выйшла ў Одесскім доме «Звязда». Кніга называецца «Моя радзіма». Это зборнік сучасных беларускіх аўтараў, паэтаў, празаікаў. Вось. І мне гэта кніжка цікавая, па-першае, тым, што тут у гэтай кніжцы сярод гэтых аўтараў ёсць 10 аўтараў, которые ўжо наведалі свята песні і паэзіі зэльвінскай сакавіны. Ну і апошняе пытанне нашай апытанкі гучыць так: што для вас беларуская мова? Калі дазволіце, я адкажу радкамі свайго верша, які стаў песняй. Вот мы напісалі з Олегом Елисеенковым гэта пытанне: што для мяне беларуская мова? Кожным гукам чароўным і словам зноў табою акрылены я. Беларуская мова, наша з небам размова, жаўруковая песня моя. Што ж, дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым гледачам, што сённяшнім маім суразмоўцам быў паэт, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Нёман» Уладзімір Мазго. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.